У Менск упершыню за 4 месяцы прыляцеў самалёт сірыйскай кампаніі Cham-Wings Airlines, сцвярджае тэлеграм-канал «Матолька дапамажы». Пры гэтым у раскладзе рэйсу не было. А раней менавіта гэтая кампанія прывозіла ў Беларусь мігрантаў з арабскіх краінаў для стварэння крызісу на межах з еўразвязам. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на аб'ектыў. «Полюби рэжым». Чырвона-зялёны марафон едзе па краіне. Да акцыі залучылі блогераў. Выбор между поспать сегодня утром, потому что я еще и простывший ко всему к этому, либо поехать сюда, но точно выбрал поехать. Мыта на набыткі ад 50 еўраў. Еўразійская камісія рыхтуе удар па інтэрнэт-крамах. Гэта не падабаецца таталітарным сістэмам, якія арыентаваны на дзяржплан. Рэпрэсуюць нават сваіх. На Гомельшчыне рэальны тэрмін прысудзілі актыўнаму прыхільніку Лукашэнкі. У вас будуць вялікія праблемы. Вы павінны ведаць сваё месца. Лукашэнкаўцы працягваюць сваю акцыю пад назваю «Марафон адзінства». Кіраўнік Гомеля нават заявіў, што адмыслова да імпрэзы, якую арганізоўвае нявестка ўзурпатара, у горадзе распусціліся кветкі. Тым часам сам Лукашенка на 31 год кіравання абяцае адрадзіць Палессе, пабудаваць дарогі і дапамагчы пенсіянерам, сіротам ды шматдзетным. Пра ідэалагічнае апрацоўванне Андрэй Сульжыц. Марафон адзінства крочыць па краіне. Акцыя, якая, са словаў прэс-сакратаркі дыктатара Наталлі Эйсманд, ёсць падарункам ад прэзідэнта, сёння завітала ў Гомель. Да акцыі ў Гомелі, маўляў, нават расквітнелі хрызантэмы. Прынамсі, такі сімвалізм пабачыў старшыня гарвыканкаму Уладзімір Прывалаў. Акрамя цуду прыроды, у праграме лекцыі ад прапагандыстаў, канцэрт праўладных артыстаў і паездка блогераў па прадпрыемствах. Блогеры могут показать те места, те крутые производства, которые действительно есть в Беларуси. Это не просто необходимо, это нужно делать регулярно. У чым рэальная прычына рэзкай актывізацыі ідэалагічнага апрацоўвання насельніцтва з боку рэжыму і дэманстрацыі адзінства? Няма сумневу, што такія захады яны ёсць падрыхтоўкай да выбараў, да, то есть да працэдуры электаральнай, якая запланавана на наступны год. Заахвоціць беларусаў любіць рэжым збіраецца і рублём. Асаблівая ўвага да тых, хто мае сацыяльна ўразлівае становішча. Пра гэта заявіў сам Лукашенко. Тема важная, социально ориентированное государство. Ясно, что в такой ситуации, при такой политике мы и пенсионеров, и инвалидов, и детей-сирот должны поддерживать. Для такіх захадаў спатрэбяцца немалыя сродкі. Улады, відаць, могуць скарыстаць простыя і ўжо вядомыя метады. Это увеличение налогов, это увеличение количества проверок для того, чтобы выписывать все больше штрафы, накладывать какие-то там санкции, да, на фирмы и так далее, чтобы получать больше средств в бюджет и за счет этого уже увеличивать какие-то пособия и пенсии. Акрамя таго, неўзабаве ўсе працоўныя пенсіянеры змогуць атрымліваць 100% пенсіі ды поўны заробак. Але ці не адаб'ецца гэткая шчодрасць негатыўна як на эканоміцы, гэтак і на самих пенсионерах? У предприятия растут издержки, покрывать эти издержки нету никаких средств, кроме того, как брать очередные кредиты. Закредитованность растет, задолженность растет, и таким образом предприятие приходит к плохим финансовым показателям и к моменту, когда встает вопрос о банкротстве и ликвидации предприятий, соответственно, о потере рабочих мест. Перад прэзідэнцкімі кампаніямі ўлады традыцыйна падвышалі выплаты бюджэтнікам. Што праўда, перад апошнімі выбарамі абышліся без значных падвышэнняў пенсіяў ды заробкаў. Былі, напэўна, вывучаны урокі 2020 года, в тым кантэксце, што ў 2020 годзе якраз улады былі пакрыўджаны, да, на людзей і не захвочвалі іх канкрэтнымі такімі вот захадамі, звязанымі з нейкімі фінансавымі
преференциями. Але ёсць і іншы урок з 2010 года. Тады перад выбарамі падвысілі сацыяльныя выплаты і заробкі, а праз некалькі месяцаў краіна сутыкнулася з наймацнейшым фінансавым крызісам. Рубель абясцэніўся больш, чым на 50%. Андрей Сульжыц, Белсат. Дзяржаўны дэпартамент ЗША вядзе дыялог з афіцыйным Менскам. Белсат атрымаў адказ на зварот у амерыканскі орган, які займаецца справамі Беларусі. Дзяржаўны дэпартамент ЗША падтрымлівае афіцыйныя кантакты з беларускім міністэрствам замежных справаў, каб гарантаваць, што мы можам ажыццяўляць звычайныя дыпламатычныя стасункі і адстойваць нацыянальныя інтарэсы ЗША і ад імя грамадзянаў ЗША. Днямі наш тэлеканал ад крыніцаў у дыпламатычных колах атрымаў інфармацыю, што ў Менск прыязджаў чыноўнік Дзярждэпартаменту ЗША Кевін Дойл. Разам з часовым павераным Злучаных Штатаў у Беларусі Пітэрам Кауфманам чыноўнік сустрэўся з прадстаўнікамі МЗС Беларусі. Размова, між іншага, ішла пра магчымасці вызвалення палітвязняў. У адказе на зварот Белсату факту сустрэчы не пацвердзілі, але і не абверглі. Сама меней 9 расійскіх дронаў тыпу «Шахед» ноччу заляцелі ў Беларусь з боку Украіны. Паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн», 7 з гэтых беспілотнікаў пакінулі паветраную прастору нашай краіны. Лёс яшчэ 2 невядомы. Праз масавы залёт дронаў з аэрадрому Баранавічы вылятаў знішчальнік. Як сведчыць маніторынгавая група, у небе над Гомельшчынай лятак прабыў амаль гадзіну. Пасля вярнуўся на лётнішча. Авіяцыя дзяжурыла на поўдні Беларусі і напярэдадні. Тады, прынамсі, 4 дроны тыпу «Шахед» заляцелі ўначы ў Беларусь, паведамляў беларускі гаюн. Усе скіраваліся ў бок Украіны. Захаваць цвёрдасць у падтрыманні Украіны. Джо Байден у Нямецчыне сустрэўся з Олафам Шольцам. Між тым, Уладзімір Зяленскі зняпраўдзіў інфармацыю пра распрацоўванне Кіевам ядравай зброі, а таксама зноў казаў пра важнасць уваходу Украіны ў НАТО. Калі менавіта гэта можа адбыцца, Ян Федарович. Прэзідэнт ЗША Джо Байден наведаў Берлін, дзе сустрэўся з нямецкім канцлерам Олафам Шольцам. Гаварылі перадусім пра падтрыманне Украіны. Амерыка і Нямецчына – два найбуйнейшыя партнёры Украіны ў яе барацьбе за выжыванне як свабоднай і незалежнай нацыі. Калі Украіна сутыкаецца з цяжкой зімою, мы мусім захаваць нашу цвёрдасць і падтрыманне. Наша пазіцыя ясная. Мы падтрымліваем Украіну наколькі магчыма. У той жа час мы забяспечваем, каб НАТО не далучылася да вайны, каб гэтая вайна не прывяла да нашмат большай катастрофы. Між тым, Уладзімір Зяленскі аспрэчыў сцверджанне пра выраб Украінаю ядравай зброі. Гэтыя словы прагучалі як дапаўненне да ранейшай заявы, якую ён зрабіў на прэс-канферэнцыі пасля сустрэчы з лідарамі еўразвязу. У размове з Дональдом Трампам я сказаў яму, якое выйсце. Або ва Украіны будзе ядравая зброя, і тады гэта для нас абарона. Або ў нас мусіць быць нейкі альянс. Акрамя НАТО сёння мы не ведаем ніякіх эфектыўных звязаў. Краіны НАТО не ў стане вайны, не вядуць вайны. Усе людзі ў краінах НАТО жывыя, дзякуй Богу. Вось чаму мы выбіраем НАТО, а не ядравую зброю. Членства ў НАТО пазначанае першым пунктам плану перамогі, які Уладзімір Зяленскі рэпрэзентаваў перад тым на саміце краінаў еўразвязу. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте запэўніў прэзідэнта Украіны ў рэалістычнасці ўваходу ў альянс. Украіна стане чальцом НАТО, і я буду пляскаць у гэты дзень. І вядома, з улікам сказанага ў Вашынгтоне, гэта непазбежны шлях да чалецтва. Сігнал украінскаму народу, што іхняя будучыня ў НАТО стаў значна нашмат яснейшым. Паміж саюзнікамі Украіны будзе абмеркаванне, прысвечанае шляху ў НАТО. Праўда, пакуль не зразумела, калі менавіта гэта можа адбыцца. Воюющую страну в НАТО не примут. Даже если будут какие-то там официальные приглашения, дорожные карты, документы подписаны и так далее. На саммите в Вильнюсе в прошлом году было так сформулировано, что
Украина станет членом НАТО, когда наступят условия и когда с этим согласятся страны, которые входят в НАТО. А устно тогда очень много говорили именно фразу, которую вы артикулируете по окончанию войны. Но очень хорошо, что ее не записали в документы. Паводле інфармацыі выдання «Більд», некалькі месяцаў таму неназваны высокапастаўлены украінскі чыноўнік заявіў, што Украіна не будзе мірыцца з новым паходам Расіі на Кіеў. У выпадку такога нападу яна адновіць ядравы арсенал, ад якога адмовілася ў 1990-е. Столько технических моментов для обслуживания. Говорят, есть такой термин «боеголовка начала дышать». То есть она, происходит процесс, их нужно контролировать. Полураспад материалов. То есть это огромная история, огромная индустрия, которая есть, к сожалению, из ближайших соседей только у Российской Федерации. У нас этого нет, это все нужно создавать с нуля. Вайна Расіі супраць Украіны працягваецца, і ўсё больш рэальным выглядае ўцягванне ў яе іншых актараў, у прыватнасці Паўночнай Карэі. Паводле спецслужбаў Карэі Паўднёвай, Пхеньян плануе скіраваць каля 12 000 жаўнераў на падтрыманне расійскіх войскаў. Ідзе мабілізацыя, а расійскія Z-каналы размясцілі відэа з нібыта паўночнакарэйскімі жаўнерамі, якія праходзяць рыхтаванне на расійскіх палігонах. Ян Федарович, Белсат. У Малдове заявілі пра затрыманне 4 прарасійскіх правакатараў. Больш за 100 асобаў падазраваныя. Паводле малдоўскіх уладаў, гэтыя людзі меркавана прайшлі навучанне ў Расіі і балканскіх краінах, каб учыніць масавыя закалоты ў дзень прэзідэнцкіх выбараў. Галасаванне мае адбыцца ўжо ў гэтую нядзелю. Апроч выбараў кіраўніка дзяржавы, грамадзяне Малдовы адкажуць у рэферэндуме. Ці жадаюць яны ўвайсці ў еўразвяз? Іншыя падзеі ў нашым аглядзе. З'явілася відэа з момантам, што папярэднічаў ліквідацыі лідара групоўкі Хамас Яхьі Сінвара. Ізраільскія вайскоўцы апублікавалі кадры з міні-дрона. На іх яшчэ жывы Сінвар у разбураным ракетным ударам доме. Перад гібеллю ён паспеў кінуць у дрон палкаю. Гібель свайго лідара ўжо пацвердзілі ў Хамасе. Ізраільскія вайскоўцы называлі Сінвара галоўным ідэолагам і арганізатарам нападу на Ізраіль 7 кастрычніка мінулага года. Палітбюро ён узначаліў толькі 2 месяцы таму, калі замяніў забітага ў Іране Ісмаіла Ганію. Пра забойства Яхьі Сінвара ўжо выказаліся сусветныя лідары, у тым ліку прэм'ера Італіі, Канады, Аўстраліі і прэзідэнты Францыі ды ЗША. Усе яны назвалі гэты момант найлепшым для таго, каб спыніць агонь і перайсці да мірных перамоваў. Я сказаў Нетаньягу, што мы вельмі задаволеныя ягонымі дзеяннямі і, акрамя таго, цяпер час рухацца далей. Я сказаў яму, што трэба рухацца да спынення агню ў Газе і пераканацца, што мы рухаемся ў правільным кірунку, што мы можам зрабіць лепш для ўсяго свету. Прыйшоў час скончыць гэтую вайну і вярнуць закладнікаў дадому. Да спынення вайны заклікаюць і родныя тых, каго ў якасці закладнікаў па-ранейшаму утрымлівае Хамас. Яны непакояцца, што цяпер іхнім блізкім пагражае яшчэ большая небяспека. Тым часам прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу назваў забойства Сінвара важнай вяхою ў барацьбе з Хамасам, але пакляўся працягнуць вайну. Паўночная Карэя адмовілася ад летазлічэння паводле календара Чучхэ, з якім краіна жыла з 1997 года. На гэта звярнулі ўвагу паўднёвакарэйскія медыя. Яны заўважылі, што галоўная газета КНДР «Родонг Сінмун» перастала публікаваць даты паводле Чучхэ з 13 кастрычніка. Прыкладна ў гэты ж час перасталі карыстацца гэтым календаром і чыноўнікі. Напрыклад, сястра кіраўніка краіны Кім Йо Чонг у міністэрстве аб'яднання Паўднёвай Карэі звязалі гэта з умацаваннем культу асобы Кім Чен Іна і адмовы ад ранейшага палітычнага курсу. Паўночная Карэя не будзе цією закрытую дзяржаву. Паўночная Карэя больш не будзе той закрытай дзяржавай, да якой мы прызвычаіліся. Гэта будзе адкрытая для аўтакратыяў дзяржава. І гэта вялікая праблема. Бо гэта чорная юрысдыкцыя з ядравымі боегалоўкамі, якая будзе інкарпараваная ў сістэму аўтакратычнага свету. У календары Чучхэ першым годам лічыўся год нараджэння Кім Ір Сэна, першага кіраўніка КНДР і дзеда Кім Чен Іна. То бок 2024 там лічыўся 113-м годам. Цяпер у СМІ і афіцыйных дакументах пачалі пісаць толькі год паводле грыгарыянскага календару.
Бренд люксавага адзення Prada прыняў удзел у распрацоўванні скафандраў для місій на месяц, і іх прэзентавалі на касмічным кангрэсе ў Мілане. Распрацаванне вялося разам з амерыканскім стартапам Axiom Space. Новыя скафандры ад Couture адрозніваюцца ад папярэдніх версіяў толькі чырвонай аздобаю і шэрымі латкамі на каленях. Але распрацоўшчыкі кажуць, што галоўная іх асаблівасць – здольнасць вытрымаць экстрэмальна нізкія тэмпературы цягам 2 гадзінаў. Гэта неабходна з той прычыны, што новая місія скіруецца на паўднёвы полюс месяцу. Гэтая частка спадарожніку заўсёды застаецца ў ценю. Скафандры прайшлі ўсе неабходныя выпрабаванні, у тым ліку глыбакаводныя, дзе імітаваліся ўмовы месяцу. Місія НАСА Artemis 3 запланаваная на 2026 год. Яна стане першым з 1972 года палётам людзей на месяц. Паводле плану ён будзе доўжыцца 30 дзён. Упершыню ў гісторыі ў складзе місіі на месяц паляціць жанчына. Антон Бяздольны, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь. У Берасцейскім ліцэі нумар 1 успышка кішачнай інфекцыі. 14 навучэнцаў з адпаведнымі сімптомамі трапілі ў абласны шпіталь, паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Таксама ў ведамстве адзначылі, што ва ўсіх падлеткаў медыкі лабараторна пацвердзілі норавірусную этыялогію захворвання. Цяпер іхны стан адмыслоўцы ацэньваюць як сярэдняй цяжкасці са станоўчаю дынамікай. Еўразійская эканамічная камісія збіраецца паступова знізіць бязмытныя ліміты на закупы ў замежных інтэрнэт-крамах. До 2027 года парог могуць зменшыць да 50 еўраў. Тым часам Белпошта заявіла пра запуск уласнага маркетплейсу. Руслан Ігнатович. Еўразійская эканамічная камісія апублікавала праект дакументу, а ў ім план зніжэння безмытнага парогу для тавараў электроннага гандлю ў краінах Еўразійскага эканамічнага саюзу. Новы праект прапануе паступова скарачаць ліміты безмытнага ўвозу. Гаворка пра ўсе пакупкі, што здзяйсняюцца ў міжнародных інтэрнэт-крамах. Згодна з праектам, ліміт на безмытны ўвоз тавараў будзе зніжацца ў наступныя этапы. У 2025 до 200 еўраў, у 2026 до 100 еўраў, у 2027 до 50 еўраў. Цяпер бязмытна можна ўвозіць тавары коштам да 500 еўраў. Гэта прывядзе да таго, што цэны ў крамах і таксама інтэрнэт-крамах будуць павялічаны. Гэта таксама спроба такая алігапалізацыя, манаполізацыі рынку, таму што калі шмат гэтых крамаў, тады можна і канкурэнцыю зрабіць, а гэта не падабаецца таталітарным сістэмам, якія арыентаваны на дзяржплан. Таму, ведаеце, замест усіх гэтых маркетплейсаў будуць там 2-3 вызначаныя структуры, якім можна будзе больш, чым іншым. Пры гэтым апошнія 6 гадоў рынак інтэрнэт-гандлю ў Беларусі павялічыўся амаль у 2 разы. Паводле Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю ў 2023 годзе аб'ём продажаў праз інтэрнэт-крамы перавысіў 5 мільярдаў рублёў. Гэта цалкам натуральнае развіццё падзей. Да нас прыйшоў вось гэты гандаль у онлайн-фармаце пазней за развітыя краіны на некалькі гадоў. Мы разумеем, што ў Беларусі не вельмі спрыяльныя інвестыцыйныя магчымасці, мы невялікі рынок, і мы ведаем, які ціск зараз дзяржава аказвае на нашых прадпрыемствах, у тым ліку на тых, якія працавалі ў гэтым фармаце. Адзін з ключавых трендаў электроннай камерцыі ў Беларусі – гэта развіццё буйных маркетплейсаў з расійскім капіталам, таких як Wildberries і Озон. Wildberries і Озон прынеслі з сабою нейкія новыя фарматы, магчымасці купіць тыя рэчы, якія жадаюць купіць беларусы, але па цэнам значна меншым, чым яны ёсць у звычайных крамах. Тут ёсць пагроза краіне, калі вельмі буйны рынок, а ён будзе развівацца і далей, захопяць толькі 2 кампаніі з адной краіны, з якой у нас не толькі эканамічныя, але і вельмі такія цяжкія палітычныя стасункі. На гэтым фоне пра планы запусціць уласны маркетплейс заяўляе Белпошта. Паводле кіраўнікоў дзяржаўнага прадпрыемства, новая платформа мае стаць аналагам буйных міжнародных гульцоў, даючы беларускім карыстальнікам зручнае і даступнае рашэнне для набыцця тавараў праз інтэрнэт. Я бачу, што улады пакуль што
напэўна, зацікаўлены ў тым, каб проста крыху фінансава пасунуць там Allegro, Wildberries, расійскія маркетплейсы і частку як бы проста грошай, скажем так, у іх забраць. У планах Белпошты прапанаваць як айчынныя, так і міжнародныя тавары, стымулюючы развіццё беларускага інтэрнэт-гандлю. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Таварыш Сталін, адбылася жахлівая памылка. Новобелецкі суд Гомля адправіў у калонію актыўнага прыхільніка рэжыму Лукашэнкі Яўгенія Катлярова. Прытым судзілі гомельца паводле палітычных абвінавачванняў. Аліна Скарбунова. 1,5 года калоніі з магчымых 4 атрымаў блогер Яўген Катляроў. Такі вырак мужчыну вынес Новобелецкі суд Гомля на падставе 2 палітычных артыкулаў. Дыскрэдытацыя Беларусі і знявага прадстаўніка ўлады. И очень сильно насолил милиционерам. Милиционерам тоже в кавычках, потому что я не считаю их милиционерами, это мое личное, частное мнение. Звычайна Катляроў адкрыта падтрымліваў Лукашэнку і выступаў у ролі правакатара супраць апанента ўлады. Пад псеўданімамі Яўген Какой-то і Мікіта Канцавы ён рассылаў фейкі ў рэдакцыі незалежных медыяў. А ў 2021 годзе выступаў сведкам на суде супраць гомельскага праваабаронцы Леаніда Судаленкі. Ён даў такія сведчанні, якія яскрава кажуць пра тое, што гэта наратыў не яго. Ён нават не ведае, напэўна, і такіх слоў, якія ён там ужываў. Да? Гэта такая метадычка вось, афіцыйнай улады. Апошнія гады Катляроў змяніў рыторыку і пачаў казаць пра несправядлівасць і праблемы ў грамадстве. Наши змагары, я так предполагаю, в какой-то мере были правы, недалеки от истины, потому что нашу власть нужно долбить. Гэтае відэа праўладны блогер запісаў пасля візіту да намесніка старшыні гомельскага аблвыканкаму Андрэя Барановскага. У канцы відэа Катляроў згадаў скандальны гомельскі флагшток. Нахрена его было делать, влаживать столько денег, если было достаточно поставить его с гораздо меньшими затратами. Пасля некалькіх такіх відэа Катлярова затрымалі. Гэта такая спроба з боку рэжыма такі даслаць месседж. Вось для вас зараз вы павінны зразумець. Вы лаяльныя, гэта добра. Але калі вы не будете гуляць па правілам, калі вы не будете рабіць таго, чаго не патрэбна рабіць, калі вы будете крытыкаваць тых, каго не пажадана крытыкаваць, у вас будуць вялікія праблемы. Вы павінны ведаць сваё месца. Паколькі Катлярова асудзілі паводле палітычных артыкулаў, праваабаронцы мусяць прызнаць яго палітвязням. Як толькі ў краіну вернецца законнасць, вось я абавязкова ж буду патрабаваць для яго адказнасці за тое, што ён учыніў супраць мяне. На той жа Гомельшчыне пад палітычныя рэпрэсіі траплялі і іншыя прыхільнікі рэжыму. Па 15 сотняў арышту атрымалі чыноўнік са Жлобіна Яўген Ахрэменка і старшыня праўладнага прафсаюзу Таццяна Хацкова. На некалькі дзён затрымлівалі праўладнага актывіста Александра Лебедзева. Ёсць чырвоныя рысы, і адданы ты Лукашэнку ці не адданы, ты не павінен гэтай чырвонай рысы пераходзіць. Калі зразумеюць, тады я думаю, што сур'ёзных праблем у іх не будзе. А калі будуць працягваць, тады гэтыя праблемы сапраўды могуць з'явіцца. Так што ўсё залежыць ад гэтых людзей. Цяпер суд Гомельскага раёну разглядае крымінальную справу супраць прадпрымальніка Юрыя Суліма. За злоўжыванне ўлады і службовымі паўнамоцтвамі яму пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. У 2010 годзе ад крымінальнай адказнасці яго ўратаваў сам Александр Лукашенка. З таго часу фірма Суліма брала ўдзел у прапагандысцкіх кампаніях за Беларусь. Аліна Скрабунова, Белсат. Каштоўны набытак з нашай старой дзяржавы. Ініцыятыва «Мальдзіс», што аб'ядноўвае суайчыннікаў вакол культурнай спадчыны, набыла асобнік статуту Вялікага княства Літоўскага, які быў перакладзены на польскую мову і надрукаваны ў Вільні ў 1693 годзе. Сам зборнік законаў пабачыў свет у 1588 годзе і дагэтуль лічыцца адным з найбольш дасканалых юрыдычных дакументаў свайго часу. Не так складана знайсці беларускія артефакты
у сусвеце, бо яны раскіданы па розным краінам і даволі шмат. Складана штосьці знайсці ў Беларусі, да? Але галоўнае гэта водгук людзей. Тое, што людзі адгукнуліся, знайшліся тыя, хто былі гатовыя ахвяраваць на гэта грошы. Гэта галоўнае, бо гэта не танная рэч, але вельмі важная для гісторыі Беларусі. Гэтая справа вяртання, она падкрэслівае нашу сувязь з Беларусю, да? Што мы захоўваем гэту сувязь і спадзяемся калі-небудзь вярнуцца ў Беларусь. Але вярнуцца не з пустымі рукамі. Менавіта гэтае выданне мы плануем перадаць у Новагрудак, у першую сталіцу, гістарычную сталіцу Великага княства Літоўскага, у мясцовы краязнаўчы музей. Молдова абірае. У нядзелю ў краіне пройдуць прэзідэнцкія выбары і рэферэндум у справе будучага далучэння да еўразвязу. Не абыходзіцца без рукі Масквы. Падрабязнасці ў праграме «Белсадзум» з Віталём Бабіным адразу пасля аб'ектыву. Запрашаю застацца.